Добрый день усім добрым людям. Сегодня мы працуем у старой сталинской, якая побудована ў 54-м годзе. Чтоб хотелось подивиться на гэтую электропроводку. Як тут хлопцы рабілі раней. Про прамыя вуглы ніхто тут і нічога і не ведаў тады. І нават штрабы, калі паглядзець, нейкімі сякерамі альбо ножамі таўклі. Затое коробки тут вельмі якасна зроблены. Бачыце, металлічнае ўсё. А тут такая уставочка нейкая. Пана. О. І, дарэчы, усе медныя драты завараныя.